Вадзіцелю, які працаваў у прыватнага перавозчыка, інкрымінуецца парушэнне правілаў дарожнага руху і эксплуатацыі транспарту, якое пацягнула па неасцярожнасці траўміравання і смерць людзей. Згодна з матэрыяламі справы, пасажыры аўтобуса не былі прышпілены рамнямі бяспекі, а сам аўтамабіль меў няспраўнасці тармазной сістэмы и ходовой частки. Следуя по трассе Минск-Мозырь по территории Светлогорского района, обвиняемый превысил установленную максимальную скорость и не обеспечил постоянный контроль за безопасностью движения. Имея объективную возможность заблаговременно наблюдать включенный маячок оранжевого цвета на кабине колесного трактора, который ехал впереди в попутном направлении, он своевременно не снизил скорость вплоть до полной остановки и допустил столкновение с трактором. После чего выехал на полосу встречного движения, где столкнулся с автомобилем Volkswagen. В результате ДТП погибло 6 человек. 4 причинены тяжкие телесные повреждения, 3 менее тяжкие. Еще одному пассажиру тяжкие и менее тяжкие телесные повреждения. Для забеспячэння судовых выплат на маёмасць абвінавачанага і юрыдычнай асобы ў 900 тысяч рублёў накладзены арышт. Пракуроры установілі, што расследаванне прайшло ў поўным аб'ёме, аб'ектыўна і без парушэнняў. Дзеянні вадзіцеля кваліфікаваны правільна. Абвінавачаны знаходзіцца пад падпіскай аб нявыездзе.